Ну вось, Янка, дабраліся мы з табой нарэшце і да Ракава. Мястэчка вельмі старадаўняе. Нават 2 разы гэтае паселішча мела гарадскі статус пры сангушках уладальніках Ракава ў 17 стагоддзі. Затым з 21 па 39 год гэтае паселішча пры Польшы міжваеннай таксама мела гарадскі статус. А ўвогуле назва Ракава падходзіць ад святога слова, ад слова рака, таму што лічыцца, што калісьці на ўскрайку гэтага паселішча быў пахаваны адзін з усходнелітоўскіх верхоўных жрацоў. І да гэтага часу яго магіла, якая завецца таксама ракаю, і захавалася. У Ракаве, у гэтым старадаўнім мястэчку, былым горадзе, захаваліся рэшткі паштовай станцыі, бо Ракаў сам знаходзіўся на буйным шляху, які звязваў Менск з Вільняй. Менск быў цэнтрам ваяводства, Вільня была сталіцай. Затым пры расійскай імперыі і Менск, і Вільня былі губернскімі гарадамі, і таму падарожным людзям трэба было і коней памяняць, і адпачыць, і пошту тут трэба было мясцовую адгрузіць і адправіць ці то ў адзін горад, ці то ў другі. І таму паштовая станцыя тут была пабудавана. Ну, на жаль, яна да нашага часу не захавалася. Засталіся вось толькі яе падмуркі, цокальны паверх. Менавіта знаходжанне Ракава на буйным гандлёвым шляху і абумовіла рост гэтага населенага пункта як мястэчка, а потым і гораду. А для кантролю і вайсковага прыкрыцця над вельмі важным вузлом і гандлю, і шляхоў, а гэта і дарога да сталіцы, і пачатак сплаву па Іслачы, узводзіцца ў 16 стагоддзі на левым беразе ракі драўляны замак. На знакамітай радзівілаўскай мапе Вялікага княства, якую выканаў гравёр Тамаш Макоўскі у пачатку 17 стагоддзя, Ракаў умацаванае мястэчка. У Ракаве спачатку касцёл быў драўляны, таму што увогуле касцёл першы ў Ракаве быў заснаваны яшчэ напрыканцы 15 стагоддзя. У 16 стагоддзі тут быў заснаваны дамініканскі кляштар, і сам кляштар, і сам касцёл былі драўлянымі. І вось драўляны касцёл тут захоўваўся аж да пачатку 20 стагоддзя. І вось толькі пасля таго, як гэты касцёл прыйшоў у аварыйны стан на пачатку 20 стагоддзя, на яго месцы, на яго старых падмурках пачынаецца будаўніцтва вось гэтага вялікага новага мураванага касцёлу. І вось новы мураваны касцёл быў асвечаны ў 1906 годзе. Касцёл будаваўся на ахвяраванні князёў друцкіх, любецкіх, мясцовых землеўласнікаў, здзяхоўскіх, булгакаў. Значныя сумы на пабудову сабралі і простыя парафіяне. Будынак калісьці сваімі гатычнымі формамі упрыгожваў галоўны местачковы пляц, забудова якога не захавалася. Там адбываліся знакамітыя ракаўскія кірмашы, дзе можна было купіць натуральна ўсё. Побач з касцёлам стаяла плябань, праўда, згарэла яна ў 1911 годзе. Да і сам храм зведаў не лепшыя часы пасля апошняй вайны, покуль не быў вернуты назад вернікам. Мы з табой дабраліся да рыма-каталіцкіх могілак мястэчка Ракаў, і вось падышлі да магілы Міхала Грушвіцкага.
А хто такі Грушвіцкі? Ну, Грушвіцкі вельмі вядомы чалавек на Беларусі. Нарадзіўся ён у 1828 годзе, вось тут, у ваколіцах Ракава. У ваколіцах Ракава прайшло яго жыццё. І пісаў Грушвіцкі вельмі цудоўную рамантычную музыку. І асноўную сваю музыку ён напісаў на вершы вядомага беларуска-польскага паэта Уладзіслава Сыракомлі. Каталіцкія могілкі ў Ракаве, як і ў шматлікіх гарадах і мястэчках Беларусі, маюць даўнюю гісторыю, што пацвярджаецца манументальнымі надмагіллямі, на якіх выбіты сівыя даты. Практычна кожнае старадаўняе пахаванне – твор мастацтва, сведка адпаведнай эпохі, а сапраўднае ўпрыгожванне комплексу, уваходная брама і могілкавая капліца – узведзеныя ў 19 стагоддзі і спалучыўшыя ў сабе розныя архітэктурныя стылі. Тата, а ці сапраўды гэтую царкву будавалі больш за 100 гадоў? Так, сапраўды. Заклаў яе Сангушка яшчэ ў 17 стагоддзі, ўладальнік Ракава. Ён быў яшчэ і віцебскім ваяводам, вельмі вялікім дзяржаўным дзеячом. І гэта адбылося ў 17 стагоддзі. Не толькі царкву ён заклаў, але ж і базыльянскі грэк-каталіцкі кляштар. І царкву скончылі будаваць толькі ў 1792 годзе. І яна была ў гэтым годзе асвечана. Ну, это адна з першых уніяцкіх цэркваў, якая стала на Беларусі праваслаўнай. Адбылося гэта адразу пасля паўстання 1830-31 гадоў. У Ракаве жыло, як і ў шматлікіх беларускіх гарадах і мястэчках, вельмі шмат габрэяў. Габрэі ў Ракаве, як паўсюдна па Беларусі, займаліся гандлем, займаліся рамёствамі. Нават у 20-30-е гады 20-го стагоддзя у Ракаве было звыш 90 корчмаў рэстарацыяў, звыш 130 крамаў, і практычна ўсе іх утрымлівалі габрэі. Але ж гісторыя не захавала габрэйскія помнікі, культурныя помнікі ў гэтым населеным пункце, таму што была знішчана і сінагога, практычна ўсе габрэі былі знішчаны падчас Другой сусветнай вайны местачковыя, а захаваліся вось гэтыя могілкі. І на гэтых могілках ёсць надмагіллі, якія датуюцца нават 16 стагоддзям. Нават па надмагіллях бачна, што пахавана тут багата рамеснага люду, а што рамёстваў тычыцца, то найбольш за ўсё славіўся Ракаў сваімі ганчарамі. Рабілі яны самы розны посуд, дэкаратыўныя упрыгожванні, кафлю і шмат што іншае. Габрэі пераважалі і сярод ганчароў, асабліва ў 19 і ў пачатку 20 стагоддзяў. Праўда, жылі яны бедна, бо 100 гадоў таму прадавалі гаршок ці збанок усяго за 1 капейку. І добра, калі рублёў 60-70 за год зараблялі. Ну, акрамя ганчарства, квітнеў у мястэчку з сярэдзіны пазамінулага стагоддзя і выраб сельскагаспадарчых механізмаў. Мы с тобой уже на ўскрайку Ракава,
Але все роўна гэта ракаўскія мясціны. І гэтыя мясціны ракаўскія чаму? Таму што у 16 стагоддзі вось тут было аб'яўленне на свяцейшай Панны Марыі, нашай Багародзіцы, якая шануецца літаральна ўсімі беларусамі-хрысціянамі. І на месцы яе аб'яўлення адкрылася святая крыніца, якая дапамагае і хворым, і няшчасным людзям. І пра гэтую крыніцу ідзе хвала не толькі на Беларусі, але ж ідзе хвала і за межамі Беларусі, там, дзе жывуць былыя выхадцы гэтага мястэчка.